Гей, прывітанне! Сёння ў нас за $6,69 масажор пісталетнага тыпа. Але ёсць нюанс. Ёсць нюанс, што ён нерабочы і батарэйку яго трэба замяніць было. Далей я гэта ўсё рабіў і пакажу тэсты гэтай штукі. Итак, батарею я перапакаваў, то есть там элементы былі мёртвыя. Вось таму 18650 я перапакаваў. У меня ёсць контактная сварка для акумулятараў, таму ўсё зроблена добра. Самі акумулятары таксама я правяраў асобныя і яны добрыя. Прыкладна 2500 мА у гадзіну. Збіраецца даволі проста. Под наклейкой только снизу есть винтики, тесты, как все працавало. Ну все працуе. Далей невялікі агляд самого гэтага прибора. Вот такая коробочка. Далей есть даже такі кейс сімпотны. У гэтым кейсе пупырка продолговатая и инструкция есть. Магчыма, камусьці патрэбна інструкцыя, паглядзіце. Насадак даволі шмат. Інструкцыя, ну, такая, нешта зразумела. Нават каляровая. Па інструкцыі без гэтага масажора жизнь павінна быць не міла кожнаму. Так, першая насадка это какая-то долбилка такая острая. На видео кажется, что она амаль не двигается, але там шмат калыханняў, але уваходзіць с частотой кадраў у нейкі не резонанс, не ведаю як. І выглядае гэта забаўна. Ось такі шарик, ён даволі тугі. Наогул насадкі ўсе даволі такія твёрдыя, вось толькі адна мякенькая з рэзінавай нейкай штучкай і нейкім паветрам унутры гэтай штучкі. Моцы у гэтай штукі вельмі шмат і абаротаў неяк паказалася вельмі шмат. То есть я на сябе і на каханай гэта тэсціў гэты пісталет. І атрымліваецца, што нават на мінімальных абаротах, калі ты сябе шею масажыруеш, то атрымліваецца, што ты нават, не ведаю, зубамі чуеш, як у табе вібрацыя ідзе па ўсіму твайму скелету. То есть гэта так непрыемна. Магчыма, трэба не так сильно давіць таким масажором. Кто ведае ў каментах, напишите, у кого такой ёсць. Вось. Але частота абаротаў у іх усіх даволі вялікая. То есть у гэтым максімальна каля 3000 абаротаў. То есть калыханняў. І гэта даволі шмат. Не ведаю, будзем думаць, што з ім рабіць. Так, працуе. Атрымліваецца $7 і з Китая $10 доставка. Все, до побачення, сябры.